5 лістапада 1907 году у Нясвіжу нарадзіўся Міхал Вітушка. Гэта быў адзін з дзеячаў беларускага руху нацыянальнага, аднак узнікае адразу пытанне, якога руху? Бо існуюць две версіі яго біяграфіі, фантастычныя і рэалістычныя. Я пачну з рэалістычнай. Гэта Міхал Вітушка скончыў у 30-м годзе беларускую гімназію ў Вільні, потым ён навучаўся ў Пражскім універсітэце, потым у Варшаўскім універсітэце. Невядома, скончыў іх, не скончыў, але навучаўся. І ўваходзіў у склад кіраўніцтва беларускіх студэнцкіх арганізацый у Чэхаславакіі і Польшчы. У 41-м годзе, калі пачалася вайна, Міхал Вітушка ў жніўні стварыў адзін з аддзелаў беларускай самааховы, так звана, была такая арганізацыя, узначаліў яго і разам з іншымі аддзеламі, у тым ліку разам з Усеваладам Родзькам быў такі чалавек, ён займаўся у заходняй часткі Палесся знішчэннем частак Чырвонай арміі, якія трапілі, засталіся там, на Палессі, знішалі, а таксама знішчалі прадстаўнікоў савецкай улады, камуністычнай партыі, упаўнаважаных у калгасах і гэтак далей. У 42-43 годах Вітушка ствараў аддзелы беларускай самааховы на Магілёўшчыне, на Пскоўшчыне, на Браншчыне. Потым ён служыў у беларускай краёвай абароне, атрымаў чын маёра. У лістападзе 44-го года ён разам з адной з дыверсійных груп батальёну «Дальвец», быў такі створаны немцамі дыверсійны батальён, камандаваў Усевалад Родзька, дэсантаваўся па адной версіі на Лібокскай пушчы, па другой версіі недзе на Віленшчыне. І ў студзені 45-го года загінуў у баі з адным аддзелаў Чырвонай арміі. Вось гэта тое, што было сапраўды. Аднак некаторыя беларускія аўтары стварылі фантастычную версію, згодна з якой загінуў у студзені 45-го года не гэты Міхал Вітушка, а іншы чалавек, якога таксама імя было Міхал, а прозвішча Вітушка. Быццам так. А сам сапраўдны гэты Вітушка пасля таго, як тэрыторыю Беларусі вызвалілі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў аддзелы Чырвонай арміі, заняўся тым, што аб'яднаў усе атрады антысавецкіх партызанаў, а такія былі, у так званую беларускую вызвольную армію, або, яшчэ пішуць, беларускую вызваленчую армію. А яшчэ ёсць у яе назва «Чорны кот», аддзелы чорнага кота, бо немцы такі план мелі, там аддзелы дыверсійны, ўсё гэта называлася аперацыя «Любімая котка». Адсюль «Чорны кот». І вось ён быццам быў генерал ужо, хто яму надаў, гэта цяжка сказаць. Акрамя таго, ён кіраваў падпольнай беларускай незалежніцкай партыі, рэдагаваў я часопіс «За волю». І вось, як пішуць гэтыя аўтары, я не хачу прозвішч іх тут казаць, хоць і добра ведаю, хто. Яны здзейснілі на працягу 45-го, 46-го і наступных гадоў аж да 52-го году дзясяткі неверагодных акцыяў. Напрыклад, нападалі на такія гарады, як Кобрын і Новаградак, вызвалілі 350 вязняў з транспарту, які ахоўвалі супрацоўнікі МДБ і вызвалілі гэтых людзей. Змагаліся з пінскай ваеннай флатыліяй. Дарэчы, як яны маглі змагацца з караблямі з берагу, я не ведаю. Выдавалі шмат антысавецкіх выданняў, улёткі, газеты, часопісы. Дзейнічалі падпольныя групы, якія ажыццяўлялі дыверсійныя акты на прадпрыемствах, у калгасах, тэрарыстычныя акты супраць прадстаўнікоў МДБ, камуністычнай партыі, супраць упаўнаважаных у калгасах МТС, і гэтак далей. Аднак усё гэта не
мае ніякіх дакументальных доказаў. Няма такіх дакументаў. Не ўсе архівы былі адкрыты, але шмат чаго было адкрыта, у тым ліку у 90-е гады нідзе ніякіх дакументаў няма. Больш за тое, некаторыя быццам сакрэтныя кнігі, якія былі выданыя на гэтую тэму у камітэты дзяржаўнай бяспекі, як даказалі незалежныя даследчыкі, гэта выдуманыя кнігі. На самой справе яны не існуюць. Антысавецкі супраціў на Беларусі існаваў. Але ён як існаваў? Былі некаторыя партызанскія групоўкі і былі групоўкі антысавецкі настроенай моладзі у заходняй Беларусі. Аднак яны не мелі агульнага кіраўніцтва, яны не мелі сувязі паміж сабою, МДБ іх паступова ўсіх знішчыў. Я, дарэчы, сам пісаў пра гэтыя групоўкі маладзёвыя ў заходняй Беларусі і добра ведаю, што ніякага адзінага кіраўніцтва не было і ніякі генерал Вітушка імі не кіраваў. Вось што было на самой справе. А той моцны ўзброены рух, які існаваў у заходняй Беларусі, гэта быў рух не беларускі, а польскі. Гэта армія Краёва, это батальёны хлопскія, это іншыя польскія арганізацыі. Так, яны змагаліся, добра змагаліся, забілі шмат прадстаўнікоў савецкай улады, карных органаў, але гэта быў польскі рух. Яны ж змагаліся не за Беларусь, яны змагаліся за адраджэнне так званай другой Рэчы Паспалітай. І нам з гэтага нічога добрага не свеціць. Гэта быў польскі рух. Вось такая справа з Міхалам Вітушкам. Гэта фантастычная гісторыя, якая не мае ніякіх рэальных доказаў.